Больш за 42 гектара, гэта 7,5 тысяч кубометраў сасны, менавіта столькі сасновага лесу ў вобласці трапіла сёлета па цэльнай санітарнай выручкі. Аднак прычына не апошнія ўраганы, а тэгаед. Як паведамілі ў Магілёўскім лесагаспадарчым аб'яднанні, дрэвы пашкоджаны жуком і усыхаюць. Раней гаворка ішла толькі пра ўсыханне ельнікаў. Сёлета не вытрымлівае больш устойлівае да кліматычных катаклізмаў сасна. Анамальна спякотнае лета, паніжэнне грунтовых вод робіць дрэвы слабымі. У асноўным пашкоджаны сасённікі ў Глузкім, Асіповіцкім, Бабруйскім і Быхаўскім лясніцтвах. Дарэчы, у вобласці больш за 700 гектараў ельнікаў плануецца вырубіць за усыханне.